Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка. Импульс, я думаю, что мне дали книги Астрид Лингрен. Я думаю, что от 500 евро можна набыць правы. Адважылася я зрабіць гэта толькі вось год таму. Гэта вельмі важна, я лічу, каб быў у выдавецтве рэдактар і карэктар. Дзяцей нельга заставіць чытаць тое, што ім не падабаецца. Сённяшняя наша гутарка з перакладчыцай і выдаўцом Надзеяй Кандрусевіч-Шыдлоўскай, якая перакладае дзіцячую літаратуру са шведскай мовы на беларускую і летась заснавала сваё ўласнае выдавецтва «Коска» ў Менску. Спадарыня Надзея, вось так выпала, што пра дзіцячую літаратуру мы гаворым у міжнародны дзень дзіцячай кніжкі. І да таго я гавару са спецыялісткай, якая гэтую дзіцячую літаратуру выдае, і яшчэ да таго гэтая спецыялістка цяпер знаходзіцца ў Стакгольме, то бок у сталіцы краіны, дзе людзі пішуць і выдаюць выдатную дзіцячую літаратуру. Так што тут, скажам, нам сёння вельмі з вамі пашанцавала. Маё першае пытанне: вы ў Стакгольме менавіта ў сувязі з дзіцячай літаратурай і з гэтым міжнародным днём дзіцячай кнігі? Я ў Стакгольме, можна сказаць, што і так, і ў сувязі з дзіцячай кнігі мяне запрасілі на Дні Беларусі ў Стакгольме, якія будуць праходзіць сёння, заўтра і пазаўтра, распавесці пра маё выдавецтва, таксама пра тыя кнігі шведскіх аўтараў, якія я выдаю, і больш асабліва, напэўна, мы будзем размаўляць пра кнігу Гунілы Бергстрам, суперкніга пра Белубова, якая выйшла ў мінулым годзе па-беларуску, якую мы перакладалі разам з Алесяй Башарымавай і Андрэем Хадановічам. І Андрэй Хадановіч таксама тут сёння. І сёння я хацела яшчэ сказаць, што сёння будуць абвешчаны вынікі прэміі Альма. Гэта Астрид Лингрен Memorial Award, такая самая вядомая, напэўна, дзіцячая ўзнагарода ў галіне дзіцячай літаратуры. І менавіта сёння ў Стакгольме будзе яна абвешчана ў 12:45, пачнецца там цырымонія. І гэта будзе адначасова ў Стакгольме і на кірмашы кніжным у Балоні, які таксама зараз вось гэтымі днямі там праходзіць, і гэта найбуйнейшы ў свеце кірмаш менавіта дзіцячых кніг, дзіцячай літаратуры. А слухайце, гэтая прэмія Альма, яна даецца шведскім пісьменнікам ці наогул міжнародным пісьменнікам за дзіцячую літаратуру? За ўсю гісторыю існавання пра гэтай прэміі толькі адна пісьменніца шведская, Барбара Лингрен, атрымала гэтую прэмію. А так лаўрэатамі станавіліся міжнародныя пісьменнікі. Гэта прэмія выдаецца не толькі пісьменнікам, але і ілюстратарам, і наогул там ёсць таксама у статуце напісана, што людзі, якія займаюцца прамоцыяй дзіцячай літаратуры, таксама ці калектывы могуць атрымаць гэтую прэмію. Адкуль у вас асабіста зацікаўленне Швецыяй і шведскай мовай ды літаратурай? І дзе вы вучыліся шведскай мове? Я думаю, што ў мяне мая гісторыя адносіна са шведскай літаратуры дзіцячай пачалася яшчэ ў дзяцінстве, бо у бацькоў была вельмі багата бібліятэка, і сярод кніг, якія я чытала ў дзяцінстве, якія мне чыталі, былі вядомы ж кнігі Астрид Лингрен, і я думаю, што пачалося ўсё менавіта з гэтых кніг. І паступова для мяне проста пачаў адкрывацца свет дзіцячай літаратуры, але гэта здарылася ўжо пазней, калі я вучылася ў універсітэце. Але такое першае, зацікаўлена першае, гэта імпульс, я думаю, што мне далі кнігі Астрид Лингрен, бо я да сябе памятаю і Карлсена, і перачытваю перыядычна ў рускім перакладзе і беларускім. Карлсена, Піпі, Міо мой Міо, браты льві на сэрцах, гэта кнігі, які заўсёды ў мяне на паліцы стаяць, які я кожны год перачытваю. Так ясная справа, што гэта была спачатку літаратура дзіцячая на рускай мове, а калі да вас прыйшла шведская мова? Шведскую мову я пачала вучыць у універсітэце, у Мінскім лінгвістычным універсітэце я вучылася, і шведскую мову я вучыла там і дадаткова, хадзіла на дадатковыя заняткі. І тады, напэўна, адначасова я пачала цікавіцца і перакладамі. Хаця спрабаваць перакладаць я пачала з ангельскай, з італьянскай, некаторыя тэксты урыўкамі, а потым ужо калі пачала вучыць шведскую мову, то і са шведскай спрабаваць. А якая у вас была асноўная мова ва ўніверсітэце? Ангельская. Якіх шведскіх аўтараў вы пачалі перакладаць на самым пачатку і якія кніжкі?
На самом пачатку я пачала з кнігі шведскай пісьменніцы Юі Вісландер. Гэта была кніга «Малы і мядзведзік», якая выходзіла ў выдавецтве літаратуры і мастацтва ў 2009 годзе па-беларуску. Гэта быў першы пераклад. Гэта была такая кніга, якая складалася з апавяданняў маленькіх пра хлопчыка і яго найлепшага сябра мядзведзіка. Потым я пераклала другую частку гэтай кнігі «Малы і Білан», працяг гісторыі пра малога і яго сяброўку, якую звалі Білан, дзяўчынку. А потым ужо я пачала перакладаць кнігі Юі пра маму і Крумкача. І гэтыя кнігі выходзілі яшчэ не ў вашым выдавецтве, а вы проста шукалі выдаўцоў іншых, правда? Ну, «Малы і Білан» і «Малы і мядзведзік» яны выходзілі вось у дзяржаўным выдавецтве літаратуры і мастацтва. А потым першыя 4 кнігі пра маму і Крумкача выходзілі ў мастацкай літаратуры. Гэта з 2010, напэўна, па 2014 год. А потым 2 кнігі выходзілі ў выдавецтве Логвінаў. І вось зараз у маім ужо выдавецтве Коска выйшла яшчэ 3 кнігі пра маму і Крумкача за гэты год. Але ўсё роўна гэта моя мара застаецца выдаць усю серыю цалкам пра маму і Крумкача. Вось зараз зрабіць усе 12 кніг, якія ёсць. Бо ўсе кнігі выходзілі вельмі хаатычна і ў розныя гады, і цяпер, напрыклад, тыя, хто збірае ўсю серыю, то не маюць мажлівасць набыць тыя кнігі, які выходзілі, напрыклад, у 2010 годзе, ці ў 2012, 2011, 2013, бо іх папросту ўжо няма ў продажы. Пакуль запытаць пра вашае выдавецтва, я хацеў бы яшчэ папытацца пра некаторых шведскіх аўтараў. Я, скажам, ужо ў такім веку, што дзіцячай літаратурай не надта цікаўлюся, але ў свой час, калі я чытаў гісторыі і казкі сваім дзецям, дык я, натуральна, чытаў ім і з кніжкі Астрид Лінгрен. Помню, гэта былі браты «Львінае сэрца». Ці думаеце вы выдаваць пераклады Астрид Лінгрен, канкрэтна вы? І ці дорага каштуюць аўтарскія правы на выданне беларускага перакладу Лінгрен? Я думала пра тое, каб у выдавецтве заснаваць серыю, дзе выходзілі б менавіта толькі пераклады Астрид Лінгрен на беларускую мову, бо па сутнасці гэта вялікая белая пляма у перакладах на беларускую мову, бо па-беларуску выходзілі Астрид Лінгрен пачалі перакладаць таксама адносна нядаўна, там 10-12 год таму. І у нас да сей пары па-беларуску толькі перакладзены і выходзілі асобнымі кнігамі Карлсон, Піпі. І то Карлсон толькі адна частка. Так. Піпі «Доўгая панчуха» таксама толькі адна частка. І ўсе мы дзеці з Булёрбю у перакладах Паршэўскага, там Піпі перакладаў Дмітрый Плакс і Карлсона Жалезка. Усе астатнія кнігі «Браты Львінае сэрца» выходзілі яшчэ за савецкім часам. Я не ўпэўнена, з якой мовы зараз не змагу, напэўна, узгадаць, ці гэта з расійскай мовы, ці з арыгінальнай, са шведскай там было перакладзена. А можа нават і з ангельскай, я таксама вам. А можа і з ангельскай, так. Вось, то бок, а у Астрид Лінгрен жа ёсць і кніжкі праілюстраваныя маленькія, і у яе ж там вельмі шмат усяго, што можна перакладаць. А ці спрабавалі вы сарыентавацца, колькі б вам каштавала, каб выдаць, скажем, вось кніжку, я не ведаю, другую частку Карлсона альбо Эміля? Якая гэта сума можа быць? Так, я даведвалася і кантактавала, і я ў кантакце зараз за выдавецтвам, валодае правамі на кнігі Астрид Лінгрен. Гэта залежыць, вядома ж, ад наклада, якім будуць выходзіць кнігі, ад таго, ці буду я набываць з ілюстрацыямі ці без. Але там пачынаючы, я думаю, што ад 500 евро можна набыць правы на кнігу накладам 1000 асобнікаў без ілюстрацый арыгінальных. Слухайте, акрамя кніжак Астрид Лінгрен пра дзяцей з Булёрбю і пра Піпі, мая улюбёная дзіцячая кніжка шведскага аўтара — гэта «Кот, які любіў дождж» Хеннінга Манкеля. Вы ведаеце гэтую кніжку? Ці не думалі перакласці яе на беларускую мову? Я ведаю Манкеля, ён у Швецыі, напэўна, найбольш папулярны як усё ж такі аўтар дэтэктываў і як рэжысёр, хаця ён і пісаў шмат для дзяцей і падлеткаў. Я сама гэту кнігу не чытала, вось, на жаль. Але калі б быў добры пераклад на беларускую мову, то магчыма, бо я больш зараз цікаўлюся сучаснай літаратурай дзіцячай, якая зараз пішацца і выдаецца, вось апошнія 50-60 год. Мы гутарым з Надзеяй Кандрусевіч-Шыдлоўскай, якая перакладае дзіцячую літаратуру са шведскай мовы на беларускую.
Доўгі час Надзея перакладала і выдавала кнігі ў розных выдавецтвах, але вось летась заснавала сваё прыватнае выдавецтва ў Менску пад назвай «Коска», каб мець працэс выдавання дзіцячай літаратуры цалкам пад сваім кантролем. Слухайте, як вам прыйшла ў галаву думка заснаваць прыватнае выдавецтва? Хто вам у гэтым дапамагае? І ці атрымоўваеце вы нейкую дапамогу са Швецыі на, скажам так, прамоцыю шведскай дзіцячай літаратуры ў Беларусі? Я думала пра тое, каб заснаваць выдавецтва яшчэ шмат гадоў таму, калі я перакладала кнігі са шведскай мовы. Але гэта былі проста думкі. Адважылася я зрабіць гэта толькі вось год таму. Першыя кнігі я выдала цалкам за свой кошт і працягваю збіраць грошы ад продажу кнігу, каб выдаць наступную кнігу. То бок падтрымкі ў мяне на друк ці на пераклад ніякай не было. Прамоцыю кніг мы рабілі часта разам з амбасадай Швецыі ці з саюзам беларускіх пісьменнікаў. А калі кнігі выходзілі ў выдавецтве, напрыклад, кнігазбор, то прэзентацыі мы ладзілі супольна з саюзам пісьменнікаў ці з Будзьмай, ці таксама амбасада Швецыі дапамагала з прыездам аўтараў і таксама з некаторымі мерапрыемствамі вакол. А потым ёсць у Менску ёсць батлейка лямцавая, якую робіць Вераніка Фаміна. Яна вельмі часта робіць спектаклі паводле кніг, якія я перакладаю. Напрыклад, ёсць шэраг спектакляў такіх міні пра маму мою Крумкача. І яна, вядома, таксама далучаецца да прэзентацыі ці да прамоцыі гэтых кніг. Вось. Але у маім выдавецтве зараз я запрашаю аўтараў, яны прыязджаюць, напрыклад, Юля узімку прыязджала, яна прыязджала за свае грошы. Мы рабілі з ёй прэзентацыю кнігі «Йордзіс», якая выйшла па-беларуску ў верасні. Вось. Ну, але вось зараз будзе выходзіць кніга Сары Лундберг, і я вельмі спадзяюся, што яна прыедзе ў верасні ў Менск, і мы будзем ужо ладзіць яе прыезд, будзем ладзіць сумесна з амбасадай Швецыі. Разумею, вы сказалі, што вы даяце кніжкі за свае грошы і спадзяецеся на тое, што кошты вам вернуцца, таксама вы яшчэ можаце нешта зарабіць, каб выдаваць наступныя кніжкі. Дык якія ў вас наклады? Колькі асобнікаў кніжкі для дзяцей рэальна можна сёння прадаць у Беларусі? Гэта залежыць ад кнігі, якая выдаецца. Вядома, бо ёсць больш папулярныя кнігі, ёсць менш папулярныя кнігі, ёсць аўтары, якіх у нас яшчэ не ведаюць, і таму набываюць горш, напрыклад, чым тыя, якія ўжо больш раскручаныя. Але ў сярэднім я б сказала, што сярэдні наклад, які рэальна прадаць за год дзіцячай кнігі, гэта 1000 асобнікаў. І гэта тое, што пакрывае вам сабе кошт, скажам, які вы ўклалі кнігі, і яшчэ дае нейкі там, скажам, прыбытак на выданне наступнай кнігі? Ну, пакуль я на прыбытак, бо прайшоў толькі год, і пакуль прыбытку у мяне такога яшчэ няма. Але я вось за гэты год у мяне выйшла 5 кніг. Спачатку я выдала 3 кнігі разам. Гэта быў такі набор. Я паспрабавала зрабіць кніжку, такая ілюстраваная кніга фармата А4, кніжка-кардонка для маленькіх зусім дзетак і размалёўка. І вось з продажу гэтых кніг я праз некалькі месяцаў змагла надрукаваць яшчэ одну кнігу. Потым праз некалькі месяцаў я змагла надрукаваць яшчэ одну кнігу. І вось зараз у меня быў такі вялікі перапынак з лістапада, канца лістапада, калі выйшла апошняя кніга, і вось толькі зараз у сярэдзіне красавіка выйдзе наступная. То бок грошы на наступную кнігу я збірала дастаткова шмат, бо я пакуль не ўкладаю яшчэ дадатковыя грошы. Я выдаю кнігі толькі з таго вось абарота, які ў мяне ёсць. Ну і часам з-за таго, што гэта абаротныя грошы не такія вялікія, то даводзіцца шмат чакаць па часе. То бок я, напрыклад, да кніжнага кірмаша, які праходзіць у Менску, у лютым нічога не выдала, бо ў мяне папросту не было грошай на рахунку. То бок іх не хапала на тое, каб выдаць кнігу. Вы сказалі, што вы даеце кніжкі за свае грошы. Мяне цікавіць такое пытанне, а хто вам дапамагае рыхтаваць гэтыя кніжкі ўдруг, бо акрамя ж перакладу трэба зрабіць і макет кніжкі, трэба кніжку вычытаць, адрэдагаваць і так далей. Вы гэта ўсё сама робіце, ці нехта вам дапамагае? Не, вядома, я не сама. У фармальным выдавецтве працую я толькі адна, але ёсць тэхнічны рэдактар, дызайнер, які робіць макет кнігі, Олег Лекаў. Ёсць рэдактар,
Дмітрый Плакс, які рэдагуе мае пераклады. Ёсць карэктарка Лена Спрытніч, якая вычытвае ўжо гатовы адрэдагаваны тэкст, і таксама яна дапамагае вычытваць макеты. Гэта вельмі важна, я лічу, каб быў у выдавецтве рэдактар і карэктар. Падпісваю дамову, дамаўляюсь наконт правоў я сама, і потым таксама займаюся прамоцыяй кніг і распаўсюдам таксама я сама. А як з ілюстрацыямі? Вы наогул публікуеце арыгінальныя ілюстрацыі ці робіце ілюстрацыі ўжо ў Беларусі свае? Не, вядома ж, я набываю макет ужо з гатовымі, асобна ідзе правы на аўтарскія тэксты і асобна на матэрыял лічбавы, які я атрымліваю з выдавецтва, і ён, вядома, ідзе з арыгінальнымі шведскімі ілюстрацыямі. Я так, прынамсі, раблю для кніжак ілюстраваных, бо ведаю, што некаторыя расійскія выдавецтвы зараз пачалі рабіць кнігі, яны набываюць тэкст шведскіх пісьменнікаў, ілюстратараў запрашаюць рускіх аздабляць кнігу, але я пакуль не збіраюся рабіць. Я набываю цалкам усё з арыгінальнымі ілюстрацыямі, з арыгінальным макетам. Хто, акрамя вас, можа перакладаць шведскую дзіцячую літаратуру ў Беларусі? Ёсць перакладчыца Алеся Пашарымова, якая перакладае са шведскай на беларускую мову ўжо даўно. Яна перакладае кнігі Туве Янсен, напрыклад, пра мумітроляў. Таксама яна перакладала шведскіх пісьменнікаў дзіцячых Ульфа Нільсена, Эву Суса. Цяпер яна зрабіла пераклад Ульфа Старка, вершаваныя кнігі Ульфа Старка, звяры, які ніхто не бачыў апроч нас, вось якую мы збіраемся разам з ёй выдаваць у маім выдавецтве. Яна цудоўная перакладчыца. Ёсць перакладчык Дмітрый Плакс, які перакладаў Піпі, дзіцячых кніг я маю на ўвазе, але ён таксама перакладае і паэзію, і прозу шведскіх пісьменнікаў. Ёсць, я думаю, што калі рабіць падрадкоўны пераклад, то Андрэй Хаданович можа таксама перакладаць, напрыклад, шведскую паэзію для дзетак. Калі працаваць разам, то атрымаюцца цудоўныя пераклады. Як вынікае з вашай практыкі, ці пераклад дзіцячай літаратуры патрабуе нейкай асаблівай кваліфікацыі альбо спецыялізацыі ад перакладчыка, ці гэта можа зрабіць любы перакладчык, які вывучыў мову? Я ўпэўненая, што пераклад дзіцячай літаратуры ён адрозніваецца трохі ад пераклада, бо калі мы глядзім на пераклад як такі пошук кампраміса паміж арыгінальным тэкстам і тэкстам на мове, на якую мы перакладаем, то спецыфіка дзіцячай літаратуры, тое, што заўсёды трэба мець на ўвазе рэакцыю чытача. Дзяцей нельга заставіць чытаць тое, што ім не падабаецца. І рэакцыя дзяцей на тэкст перакладзены мусіць быць такой жа, як на тэкст арыгінальны. То бок, калі арыгінальны тэкст смешны, то і тэкст перакладзены мусіць быць смешны, ці там сумны, ці вось гэтая спецыфіка адчуваць, якая будзе рэакцыя дзяцей, перадаць гэта такой мовай, якая будзе гучаць. Гэта, напэўна, самае складанае, мне падаецца, у перакладзе дзіцячай літаратуры. Хаця на першы погляд шмат каму можа здацца, што гэта вельмі лёгка перакласці некалькі старонак там дзіцячай кнігі ці тэкст дзіцячы, ён вельмі просты можа быць. Я, напрыклад, зараз перакладаю адначасова некалькі кніг дзіцячых, вось Ульфа Старка, Юю Вісландер і Лену Андерсен. І мне здаецца, што я чую 3 розных голаса, 3 розных аўтараў. Бо кожны з гэтых дзіцячых аўтараў ён піша ў сваёй манеры. Хтосьці больш з іроніяй, хтосьці з гумарам, хтосьці больш сур'ёзна, але простай мовай. Бо, напрыклад, кніга Юі Вісландер, яна напісана мовай такой дзяўчынкі, якой 7 гадоў, вось яна расказвае сваю гісторыю. Бо гэта мова мусіць быць такая ж простая і такая ж гучаць натуральнай па-беларуску таксама. Гэта, мне здаецца, такая спецыфіка перакладу дзіцячай літаратуры менавіта. Калі перакладаючы дарослы перакладчык сам можа ўзяць на сябе гэтую адказнасць і неяк быць суаўтарам з аўтарам, то у перакладчык дзіцячай літаратуры ён мусіць заўсёды мець на ўвазе яшчэ і чытача дзяцей, рэакцыю дзяцей. А ці правяралі вы рэакцыю дзяцей менавіта на вашы пераклады, ці арганізавалі вы чытанні гэтых кніжак сярод дзяцей, каб менавіта пераправерыць гэтую рэакцыю?
Ну, я пачала перакладаць, калі ў мяне нарадзіўся сын. То бок першую кнігу я перакладала, калі вось была ў дэкрэтным адпачынку са сваім сынам старэйшым Янам. Яму тады яшчэ годзік не споўніўся. І тады я прасіла сяброў, у якіх ёсць дзеці, чытаць гэтую кніжку дзецям, і такіх беларускамоўным які выхоўваюць дзетак па-беларуску, яны там давалі некаторыя рэакцыі. Потым я шмат перакладаў сваіх чытала свайму сыну, напрыклад, калі ён не смяяўся там, дзе трэба, ці перапытваўся ў мяне, што значыць гэтае слово, ці што значыць гэтая фраза, тады я старалася мяняць. Ну і цяпер таксама я, ў прынцыпе, прашу, перад тым, як друкую пераклад, ужо прашу некаторых сяброў, ці Яна ўжо больш старэйшы стаў, але таксама часам і яму чытаю. Які асноўныя аргументы за тым, каб пісаць дзіцячыя кніжкі, выдаваць іх, вы б падалі як выдавец? Калі я засноўвала сваё выдавецтва, перакладаючы на беларускую мову, для мяне вельмі важна, каб больш і больш дзіцячых якасных кніг на розныя тэмы з'яўлялася менавіта на беларускай мове. Бо калі дзеці перастануць чытаць кнігі дзіцячыя па-беларуску, то потым у нас не будзе чытачоў і дарослай літаратуры, і таксама не будзе тых, хто зможа пісаць па-беларуску. Для мяне гэта відавочна такое самае першае, самае важнае, чаму я выдаю кнігі па-беларуску дзіцячыя. А таксама я лічу, што дзіцячая кніга – гэта першая сустрэча дзіця з тэкстам, таму гэты тэкст мусіць быць як намага больш якасным. Дзіцячая кніга – гэта таксама сустрэча дзіця з мастацтвам, з ілюстрацыяй, таму важна, каб ілюстрацыі ў дзіцячых кніг былі якасныя і каб была разнастайнасць, каб дзіцёнак бачыў, што ёсць такія ілюстрацыі, ёсць такі стыль, можна так зрабіць, можна праілюстраваць так, ёсць такія ілюстрацыі, ёсць такія. Каб у яго быў выбар, з чаго выбраць. Таксама, мне здаецца, вельмі важна, што ў дзіцячых кнігах можна закранаць розныя тэмы, важныя, вакол якіх можна працягваць размову далей паміж бацькамі і дзецьмі. Напрыклад, размовы на некаторыя больш складаныя тэмы, якія мы не размаўляем кожны дзень. Напрыклад, дзеці вельмі часта чагосьці баяцца ці хочуць даведацца пра некаторыя рэчы, якія нават у нас, мне здаецца, лічацца такімі табуяванымі. Гэта тэма смерці, там, страхаў ці нейкіх хваробаў. Мне здаецца, што нагода пачытаць дзіцячую кнігу разам з дзіцёнкам і потым паразмаўляць, абмеркаваць гэту тэму. У мінулым годзе Шведская акадэмія дзіцячай кнігі зрабіла выставу. Яны выбралі 17 ілюстратараў шведскіх і назвалі гэтую выставу «17 прычын чытаць дзіцячыя кнігі». І там пад кожнай ілюстрацыяй напісана прычына, коротка такім сказам адным сфармуляваная, чаму варта чытаць дзіцячыя кнігі. І ў мінулым годзе я пераклала гэту выставу на беларускую мову, яна выстаўлялася і паказвалася ў Менску пры падтрымцы там шведскага інстытута і амбасады Швецыі да сей пары, наколькі мне вядома, паказвае гэтую кнігу ў розных гарадах, у бібліятэках. І на сайце таксама Шведскай акадэміі дзіцячай кнігі ёсць гэтая выстава. Калі цікава, то там мне вельмі падабаецца, як яны сфармулявалі гэты 17 прычын, чаму варта чытаць дзіцячыя кнігі. А з тых прычын, што вы не назвалі, якія вам там найбольш падабаюцца прычыны? З таго, што я не назвала, напрыклад, мне вельмі падабаецца, і я гэтую ідэю падтрымліваю цалкам і сама выкарыстоўваю яе, што гэта вельмі добры час, калі дзеці могуць чытаць, калі бацькі могуць чытаць кнігі разам з дзецьмі. То бок я да сяе пары чытаю, майму сыну 10 год, мы ўсё роўна чытаем кожны вечар перад сном кнігі разам. І я буду чытаць, пакуль ён мяне не папросіць спыніць. То бок я лічу, што гэта цудоўны такі час пабыць разам бацькам з дзецьмі. Таксама дзіцячыя кнігі узбагачаюць мову, узбагачаюць наша ўяўленне, пашыраюць межы нашай веды, таксама пра іншыя культуры. Ну, вядома ж, я тут таксама, мне вельмі падабаецца гэтая прычына, бо я перакладаю кнігі са шведскай мовы. То бок дзеці даведваюцца нешта новае пра іншы свет. Дзякуй, Надзя. Гэта была гутарка з перакладчыцай і выдаўцом Надзеяй Кандрусевіч-Шыдлоўскай, якая перакладае дзіцячую літаратуру са шведскай мовы на беларускую і летась заснавала сваё ўласнае выдавецтва «Коска» ў Менску, каб выдаваць якраз дзіцячыя кніжкі. Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімука.